Вітаю передусім Шановний усіх господар білорусів, прем'єр, які вітаю. зібралися сьогодні. Вітам всіх поляків. Вітаю всіх поляків. Сьогодні Білорусь змагається за свою свободу, змагається за прави чоловіка. Нас кожний день арештовують, усаджують за крати, нас позбавляють права говорити. Нас позбавляють права людьми зватися. Але ми віримо у те, що живе Білорусь. Я хотів вельми сердечно подякувати польському раду, польському громадству за підтримку, за солідарність з білоруським народом. У гэты цяжкі для нас час. Гэта сапраўды вельмі важна, што палякі помняць са сваёй гісторыі, наколькі важным сімвалам змагання за незалежнасць, за свабоду была солідарнасць. Змагання за свабоду, вашу і нашу. І ми што разам з цывілізаваным светом, разам з падтрымкай нашых суседзяў мы пераможам, бо мы верым, можем, пераможем! Жыве Беларусь! Беларусы и беларуски. 2 кастрычніка ў горадзе Беласток каля тэатра Венгеркі адбудзецца канцэрт салідарны з Беларусю. Я запрашаю усіх, хто можа прыйсці ў гэты вечар у Беластоку, усіх беларусаў, якія пражываюць на Беласточыне, усіх палякаў, якія падтрымліваюць у гэтыя цяжкія дні беларусаў у Беларусі. Для нас вельмі важная з'яўляецца салідарнасць. Вельмі важна, каб мы все разам сабраліся і падтрымалі адзін аднаго, падтрымалі перадусім Беларусь і беларускі народ у барацьбе за свабоду, у барацьбе за сваю незалежнасць. Serdecznie dziękuję wszystkim Polakom, którzy przyczynili się do tego, żeby zorganizować ten koncert 2 października koło Teatru Węgierki w Białymstoku. Serdecznie dziękuję i serdecznie zapraszam również wszystkich Polaków do wspólnego udziału w tym koncercie.